Вітанні! Мяне клічуць Аня Ткачэнка. Я бухгалтар і спецыяліст па падатках. Мяне цікавяць розныя тэмы, звязаныя з грашыма, у тым ліку і тое, як нашы эмоцыі кіруюць нашымі гаманцамі. Чаму адны людзі з вялікімі заробкамі жывуць ад пазыкі да пазыкі, а сціплы бібліятэкар пасля смерці пакідае мільёны на дабрачыннасць. Пра гэта і пісаў Морган Хаузел у сваім бестселеры «Псіхалогія грошай». Морган Хаузел – сучасны аўтар, зорны журналіст The Wall Street Journal. «Псіхалогія грошай» – найбольш вядомая яго кніга, якая ўпершыню была выдадзеная ў 2020 годзе. Арыгінал кнігі на англійскай мове. На жаль, беларускага перакладу пакуль што няма. Галоўная думка кнігі простая. Нашыя звычкі важнейшыя за нашыя веды. Мы прывыклі ставіцца да фінансаў як да фізікі, як да навукі з лагічнымі правіламі і дакладнымі законамі. Мы верым, што калі вывучыць формулы працы рынку, поспех гарантаваны. Але Хаузел аспрэчвае гэта ўяўленне. Фінансавы поспех – гэта не hard skill, а хутчэй soft skill. Тое, як вы паводзіце сябе, значна важней за тое, што вы ведаеце. Стаўленне да грошай адлюстроўвае нашы эмоцыі, страхі, а фінансавы поспех можа быць моцна падпарадкаваны шэрагу выпадковасцей. Напрыклад, Білл Гейтс у 1968 годзе вучыўся ў адзінай школе ў свеце, дзе быў камп'ютар. Гэта быў шанец 1 на мільён. Магчыма, калі б амаль 60 гадоў таму ў школе Гейтса не было б камп'ютара, у нас бы сёння не было Майкрасофта, а ў Гейтса не было б 108 мільярдаў долараў. Хаузел нагадвае, поспех – гэта не заўсёды вынік цяжкай працы, а беднасць не заўсёды вынік ляноты. Мы жывём у гульні з 8 мільярдамі гульцоў і бясконцай колькасцю рухомых дэталяў, дзе поспех і рызыка – родныя браты. Ваша гатоўнасць рызыкаваць часта залежыць не ад інтэлекту ці адукацыі, а ад таго, у які час, у якой краіне вы нарадзіліся. Кожны вынік у вашым жыцці – гэта прадукт не толькі асабістых намаганняў, але і сіл, якія знаходзяцца па-за вашым кантролем. Мы прывыклі гераізаваць заможных і клейміць збяднелых, але будзьце асцярожнымі з тым, каго вы абагаўляеце і каго пагарджаеце. Суперпоспех і поўны крах – гэта часцей за ўсё анамаліі, якія рэдка паўтараюцца за сваё складанасці. Замест таго, каб вывучаць экстрэмальныя прыклады, шукайце агульныя патэрны паводзін. Ці іншымі словамі, пры прыняцці фінансавых рашэнняў больш абапірайцеся на сярэднестатыстычныя паказчыкі. Самы цяжкі фінансавы навык – гэта ўменне своечасова спыніць межы ўласных жаданняў. Калі вашыя патрэбы растуць разам з даходамі, вы ніколі не адчуеце задавальнення. Гэта падобна да футбольных варотаў, якія адсоўваюцца далей, калі вы ўжо бяжыце да іх з мячом. У такія вароты немагчыма патрапіць. Галоўны вораг – сацыяльнае параўнанне. Мы думаем, што хочам Феррары, каб намі захапляліся. Але насамрэч нам патрэбная павага. Людзі не глядзяць на кіроўцу Феррары з павагай, яны ўвогуле на яго не глядзяць, а проста ўяўляюць сябе за рулём раскошнага аўто. Калі хочаце сапраўднай павагі, пачніце з дабрыні і сціпласці. Гэта працуе значна лепш за любыя коні пад капотам. Няма ніякага сэнсу рызыкаваць тым, што вам трэба, дзеля таго, што вам насамрэч не патрабуецца. Калі людзі кажуць «я хачу быць мільянерам», яны звычайна маюць на ўвазе «я хачу патраціць $1 000 000», а гэта літаральна супрацьлегласць таму, каб быць мільянерам. Сапраўднае багацце – гэта нябачная частка айсберга. Дакладней, гэта грошы, якія вы не патрацілі. Гэта не набытыя Rolex ці брэндавае адзенне, а наадварот, гэта магчымасць, якую вы захавалі на будучыню. Такая, здавалася б, банальная думка, што купляючы дарагія рэчы, вы атрымліваеце рэчы, але страчваеце грошы, моцна мяне зачапіла. Цікава, што 81 з 84 мільярдаў капіталу Уоррена Баффета з'явіліся ў яго пасля 65 гадоў. Яго сапраўдны сакрэт не ў геніяльных інсайтах, а ў часе і ў складаным працэнце. Галоўнае ў інвестыцыях – проста выжыць і заставацца ў гульні як мага даўжэй. Здольнасць не здацца падчас чарговага крызісу і проста чакаць – вось што стварае розніцу паміж паспяховымі інвестарамі і ўсімі астатнімі. Для гэтага неабходны запас трываласці,
То бок план Б на выпадак, калі план А не спрацуе. Для беларусаў, якія перажылі не адну дэвальвацыю, гэта вельмі блізкая тэма. Гаузел раіць: проста ашчаджайце. Вам не патрэбна канкрэтная прычына. Ашчаджэнні – гэта ваш фонд спакою, які дазваляе не панікаваць, калі зноў трасанула курс валют. Ашчаджайце столькі, колькі дазваляе ваша эга. Калі ёсць магчымасць, дыверсіфікуйце. Трымайце на бягучыя патрэбы ў нацыянальнай валюце, а рэшту ў замежнай золаце ці акцыях. Мы прывыклі збіраць на нешта: на кватэру, на адпачынак, на новы тэлефон, але ў сучасным кантэксце ашчаджаць проста так – гэта базавая бяспека. Грошы на ўсялякі выпадак – гэта перш за ўсё дадатковыя магчымасці. Магчымасць некалькі месяцаў шукаць новую працу, магчымасць не браць крэдыт пад адсоткі, магчымасць сказаць «не». Парада адна – не чакаць ідэальнага моманту на то, каб пачаць збіраць падушку фінансавай бяспекі. Самі ведаеце, ён і так ніколі не настане. Ці заўважалі вы, што песімізм гучыць больш інтэлектуальна ў параўнанні да аптымізму? Калі нехта кажа «заўтра ўсё абрынецца», мы слухаем вельмі уважліва. Але калі хтосьці іншы кажа «усё будзе добра, эканоміка вырасце», гэта часта ўспрымаецца як наіўнасць. Так працуе механізм псіхічнай самаабароны. Трагедыі здараюцца за адну ноч, а цуды, як і складаныя працэнты, патрабуюць гадоў. Прагрэс ідзе павольна, а разбурэнні адбываюцца імгненна. Таму песімізм заўсёды больш пераканаўчы. Аднак не дазваляйце страху выбіць вас з гульні. Гісторыя – навука пра сюрпрызы, а не інструкцыя да будучыні. Свет занадта складаны, каб яго можна было прадказаць па мінулых падзеях. Таму глядзі вышэй. План павінен проста на ўсялякі выпадак мець на ўвазе, што план можа не спрацаваць. Самае выдатнае, што можна купіць за грошы – гэта ваш час. Сапраўдная каштоўнасць – гэта здольнасць рабіць тое, што вы хочаце тады, калі вы хочаце і з тым, з кім вы хочаце. Грошы павінны дапамагаць вам спакойна спаць, а не памнажаць лічбы ў Excel. Не імкніцеся быць звышрацыянальнымі, будзьце проста разважлівымі. Матэматычна ідэальная стратэгія нічога не вартая, калі яна прымушае вас нервавацца кожны дзень. Будзьце чалавекам, а не калькулятарам. Калі звесці псіхалогію грошай да некалькіх парад, яны будуць наступнымі. Першае. Эга і багацце часта супрацьлеглыя рэчы. Багацце – гэта розніца паміж вашымі даходамі і вашым самалюбствам. Другое. Ашчаджайце. Ашчаджайце проста так. Вам не патрэбна канкрэтная прычына для зберажэнняў. І трэцяе. Дабрыня і сціпласць працуюць лепш за паказную раскошу. Павагу і захапленне прыносяць чалавечнасць і эмпатыя, а не купленыя рэчы. І галоўнае. Мэта грошай у незалежнасці. Каб аднойчы раніцай вы прачнуліся і сказалі «Сёння я магу рабіць толькі тое, што люблю». Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы!